Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце да нас далучылася, сустракаемся раз на 2 тыдні, ну такое адчуванне, што можна і больш часта сустракацца, таму што шмат тэмаў для абмеркавання, а нашую госцю заўсёды цікава паслухаць. Я вас вітаю у нашым эфіры, прадстаўніцу па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета, эксперткай у сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця Алісу Рыжыченко. Добрый день, спадарыня Аліса. Гледачы. Так, да, трошечку нейкі гук трошку прапаў, але потым з'явіўся, так што ўсё нормально. Спадарыня Аліса, паколькі вы у нас все ж таки экспертка у сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, то давайте з міжнародных тэмаў з вами і пачнем. Ну, як бы гэта, можа быть, мы не хацелі адысці і не ўзгадываць імя, там, прозвішча гэтага чалавека, але пакуль што шмат што у Беларусі залежыць ад таго, дзе ён бывае, што ён там спрабуе вырашыць, пра што дамаўляецца. Я маю на увазе Лукашенко, і ў дадзеным выпадку яго візіты зараз у Кітай, у Інданезію і куды ён там яшчэ даляцеў, ці што там у Індыю. Давайте вось з гэтага і пачнем. Усё ж таки, калі браць Кітай, вось пачнем з гэтага, бо это была першая краіна, куды ён прыляцеў. Усё ж таки, калі вот з эканамічнага пункту гледжання, я колькі не глядзеў, не слухаў, штосьці такое адчуванне, што ў дадзеным выпадку, ну, Лукашенко ж вельмі часта, калі куды-нибудь едзе, такое адчуванне, што ён такі палітычны камівіажор, вырашае нейкія там, прадае трактары, нешта там контракты заключае, яшчэ што-небудзь такое. А гэтым разам, ну, там папрысутнічаў на ўручэнні дыплома свайму сыну Мікалаю, ну, здаецца, і ўсё. Ну, там атрымаў нейкія гаранты на словах суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі ад кіраўніка Кітая. А ніякіх контрактаў, ніякіх нічога. Там калі нешта і будзе, то ўжо пасля таго, як Лукашенко з'ехаў. Як вы ацэньваеце гэтую частку візіта? Гэта насамрэч так. Гэтая частка візіта, на мой погляд, яна была больш палітычная, чым эканамічная. Ён прысутнічаў там на ўручэнні гэтага дыплома для Нікалаю, але пасля, калі адбываюцца нейкія сустрэчы, яны насамрэч адбывались па палітычных тэмах, на маю думку, тое, што датычыцца зараз вось ваеннай сітуацыі у Беларусі, ва Ўкраіне і ў Расіі, як будуць адбывацца далейшыя падзеі, што будзе адбывацца і як што рабіць, і ці будзе падтрымка Кітая з боку Кітая ў дачыненні Беларусі. Тое, што датычыцца эканомікі, яно адбывалася пасля, на нейкім рэгіянальным форуме ў Кітаі, дзе таксама былі нейкія вынікі, а якіх чыноўнікі заяўляюць так громка, 1 мільярд інвестыцый будзе ў Беларусь, падпісаны мемарандум, але насамрэч, калі мы аналізуем вось гэты падзеі на форуме ў рэгіёне, гэта падпісанне мемарандуму, што яно азначае. Насамрэч, мемарандум — гэта папера, якая не мае ніякай абавязковасці выконваць яе. То бок там няма ніякіх тэрмінаў, няма ніякіх канкрэтных прапаноў па праектах. Там ёсць толькі накірункі і мемарандум аб тым, што было б неплохо нам супрацоўнічаць у гэтых накірунках. Але і вось мы можам закрануць накірункі, якія могуць прынесці каля мільярда інвестыцый. Але будуць ли они рэалізаваны, гэта вялікае пытанне, таму што тое, што тыя мемарандумы, якія заўсёды падпісваюцца з Кітаем, гэта заўсёды пераўтвараецца ў тое, што Кітай дае грошы крэдытныя, але толькі на тое, каб крэдытаваць кітайскіх падрадчыкаў і кітайскае абсталяванне. То бок выйграе
за конт китайских кредитаў толькі китайскія падрадчыкі і китайскія фірмы, якія прадаюць нам абсталяванне, гэта китайскае. З пункту гледжання тэхналогій гэта не так дрэнна, калі не існуюць нейкія альтэрнатывы, таму што еўрапейскія тэхналогіі для нас зачынены, яны недасягнальны для Беларусі з улікам санкцый, але тэхналогіі патрэбны. І зараз чыноўнікі пускаюць у медыапрасторы шмат нейкіх там стацей, артыкулаў пра тое, што неабходна рабатызацыя прадпрыемстваў, што навуковыя даследчыкі робяць нейкія праграмавання, там праграмы, каб нейкія сістэмы аўтаматызацыі працавалі на прадпрыемствах, але самі ж гэтыя навуковыя даследчыкі гавораць і распрацоўшчыкі гавораць пра тое, што няма ні абсталявання і няма высокакваліфікаваных кадраў, якія будуць займацца гэтай распрацоўкай. Таму гэта немагчыма зараз. І тое, што магчыма прывесці нейкае абсталяванне у Беларусь, калі, напрыклад, яно таксама датычыцца той жа медыцыны, гэта не добра і не дрэнна у адсутнасці альтэрнатыў. Але гэта не сведчыць пра нейкія вось такія чыстыя інвестыцыі, якія прыходзяць на праекты, якія развіваюць беларускую эканоміку, рызыковыя праекты, нейкія стартапы, напрыклад, якія насамрэч могуць дадаць дадатковую вартасць да нейкіх прадуктаў, які да нейкай вытворчасці ў рамках беларускай эканомікі. Таму гэта ўсё, канешне, з эканамічнага пункту гледжання гэта паказвае яшчэ раз, што акрамя нейкіх мемарандумаў, якія не будуць хутчэй за ўсё выконвацца, больш-менш не ў тым аб'ёме, якім заяўляецца. Гэта менавіта тое, на што пагаджаецца Кітай зараз, і не болей. Ну ось гэтая тэма кітайскіх крэдытаў, звязаных крэдытаў, як это называется, яна не новая, яны даўным-даўно дзейнічаюць по такой схеме, калі мы даем вам крэдыт на нешта, але вы гэтае нешта купляеце у кітайскіх жа вырабнікоў альбо пастаўшчыкоў паслуг. Гэта даўно так працавала, і калі раней гэта падавалася троху, можа быць, не вельмі добрым для Беларусі, тому что мы бярем крэдыт, мы ж табе вернем гэтыя грошы з працэнтамі, а ўжо дзе я там гэта набуду, можа мне лепш набыць там у Еўропе ці ў ЗША, там гэтае абсталяванне, паслугі ці яшчэ што-небудзь. То сёння выбару-то няма, под санкцыямі знаходзішся у Еўропе ці ў ЗША, ты гэтыя што патрэбна не набудзеш, то бок это сітуацыя такая, што іншага няма, лепшы варыянт такі атрымліваецца. Гэта лепшы варыянт на сённяшні дзень, але таксама тут пытанне, у якім аб'ёме будуць выдзяляцца гэтыя крэдыты і на што. Таму што Кітай не будзе пастаўляць тое, што можа папасць пад, напрыклад, нейкія санкцыі, напрыклад, тэхналогіі, якія выкарыстоўваюцца ў вытворчасці ваеннай прамысловасці. Таму тут пытанне, што якое усталяванне яны гатовыя пастаўляць у Беларусь. Калі гаворка ідзе пра нейкае абсталяванне для прадпрыемстваў беларускіх, які не датычацца ваеннай прамысловасці, тут іншае пытанне, як інтэграваць іх ужо у тое, што мы маем, тое, што працуе на еўрапейскіх тэхналогіях. Ці гэта праводзіць наново ўсю мадэрнізацыю гэтых прадпрыемстваў, таксама пытанне. Таму тут цяжка сказаць, як я казала, гэта не добра і не дрэнна тое, што будуць нейкія тэхналагічныя пастаўкі, калі яны будуць, таму што мемарандум гэта не 100% дамоўленасць, што гэтыя грошы паступяць даже ў якасці крэдыта нейкага.
Пакуль давайте вось не пераходзіць на іншыя краіны, закончым пакуль што яшчэ кітайскую тэму. Перад вами у нас быў эфир с Павлом Латушкам, і спадар Павел, закрануўшы тэму вось эканамічных узаемадзеянняў таксама там Беларусі і Китая, ён там, я яго пра палітычнае ўсё ж таки мэты візіта спытаўся, а ён перайшоў у тым ліку і на эканоміку. Ён расказаў, што зараз кітайцы сумесна с расіянамі ствараюць такое, як бы, паколькі у России прынятая постанова, закон там ці что там, рашэнне аб лакалізацыі вытворчасці, яны робяць сумесныя прадпрыемствы, якія по выніку будуць выцесняць с расійскага рынку беларускіх вытворцаў, пачынаючы ад того ж самого там КамАЗа, МАЗа, там іншых там вытворчасцяў. То бок мы говорим с аднаго боку про нейкае там усе пагоднае, там якое там яшчэ, ну там сяброўства з Китаем, а з другога боку Китай зараз сумесна з тымі ж самымі таксама старшымі братамі паводле Лукашэнкі расіянамі робяць усё, каб выцесніць Беларусь нават з расійскага рынка. Ну так, насамрэч гэта і происходзіць, гэта і адбываецца, але тут галоўнае сказаць, што гэта адбываецца не толькі ў сувязі з нейкім законапраектам, які прынялі, але гэта адбывалася ўжо з моманту 2022 года, калі еўрапейскія кампаніі пачалі сыходзіць з расійскага рынку. І для Китая, канешне, непараўнальны рынок Беларусі і рынок Расіі. А для Расіі зараз пераважна мець пастаўшчыкоў, якія пастаўляюць нейкае тэхналагічнае абсталяванне, дзякуючы якому можна ствараць нейкую эфектыўную вытворчасць для расійскай эканомікі, у тым ліку і для ваеннай прамысловасці, і для гражданскай прамысловасці грамадскай. Таму гэта, канешне, тут няма ніякіх, ведаеце, ніякіх з боку Китая падстаў, можна так казаць, у дачыненні да Беларусі, таму што гэта зразумела, што Расія найбольш пераважна, найбольш важны рынок збыту сваіх тэхналогій, сваіх тавараў, сваёй вытворчасці для Китая, і менавіта гэта Расія, таму што аб'ём расійскага рынку гэта, зразумела, найбольш вялікі рынок, куды можа у параўнанні, напрыклад, з еўрапейскім звязам. І Беларусь тут радам не стаяла. Але тое, што датычыцца расійскага рынку, зараз тое, што адбываецца, выцесняюцца беларускія тавары, гэта адбываецца не толькі там апошні паўгады ці апошні год, гэта адбываецца з 22 года. Таму што кітайскія тавары, яны больш канкурэнтна здольныя, яны больш каштуюць танней, яны па якасці лепш, чым беларускія тавары. Кітай можа пастаўляць у велізарных аб'ёмах гэтыя тавары. Таму, канешне, для Расіі зараз, калі у Расійскай Федэрацыі агромная дзірка ў бюджэце, гэтае пытанне, куды мы накіроўваем грошы, гэта першапачатковае пытанне. І, канешне, для іх важна, каб тое, што яны пакупаюць, тое, што вырабляецца на іх тэрыторыі, каб гэта каштавала танней, было прасцей гэта производить і гэтак далей. Таму гэта нармальныя рэчы для ўсіх эканомік свету, калі краіны працуюць адзін за адным, таму што гэта выгадна. Тое, што датычыцца Беларусі, Лукашенко жадае, чакаў, што Расія будзе падтрымліваць яго да паследняга ўздоху, да паследняй кропкі. Але насамрэч Расія, як і астатнія краіны, будзе прытрымлівацца толькі сваіх інтарэсаў. Ну і давайте тады можа быть, калі ёсць пра што как бы тут дадаць, я ўсё ж таки вярнуся да атрыманага Николаем Лукашенком дыплома, дакладней не да дыплома, а пра планы потом пад гэтага Лукашенку малодшага пабудаваць нейкі там ці то цэнтр, ці то нейкія установу там ці што там, ці інстытут па біотэхналогіях. Гэта ўсё ж таки нейкая там, ну я не знаю, кумаўство і карупцыя, ці
Хай сабе так, але прынамсі нешта нармальнае будзе пабудаванае адкрытае ў Беларусі. Пытанне, навошта гэта будаваць, калі яно не будзе працаваць у гэтай сістэме, якая створана зараз. Таму што каб працавалі біотэхналогіі, каб гэтыя навуковыя распрацоўкі былі наўпрост у Беларусі, патрэбны не толькі нейкі навуковы даследчы цэнтр, а патрэбна інфраструктура, якая будзе інтэграваць гэта ў бізнес і эканамічныя працэсы. Неабходна структура, якая будзе дазваляць бізнесу мець грошы, мець доступ да фінансаў, каб пакупаць наўпрост гэтыя біотэхналогіі. Таму вось тое, што будзе стварацца нейкі тэхналагічны біотэхналагічны комплекс, навуковы даследчы, там неважна, як яго назавуць, што гэта будзе, у якім відзе, калі няма інфраструктуры, якая будзе ствараць вось гэтыя сувязі паміж эканамічнымі працэсамі, эканамічнымі удзельнікамі, бізнесоўцамі і навуковымі даследчыкамі, распрацоўшчыкамі, то нічога гэта не будзе ведаеце, працаваць так, як яно павінна працаваць і даваць нейкую дадатковую вартасць да тых прадуктаў, якія будуць вырабляцца ў рамках гэтага навуковага даследчага цэнтра. Таму можна ствараць што заўгодна, калі няма інфраструктуры, калі няма разумення, як гэта павінна працаваць, як гэта працуе ў розных краінах, і перш за ўсё гэта неабходна выключыць карупцыю з гэтай цепочкі усяго, што не будзе рабіць рэжым Лукашенка, то насамрэч гэта будуць наўпрост страчаныя дзяржаўныя грошы. Ну і давайте зараз перайдзем далей да Індонезіі, можа быць там коротко ўсё ж таки таксама пройдзем. Я читаю навіну про тое, что Нацбанк Беларусі і управленне фінансавых паслуг Індонезіі подписали меморандум об узаемаразуменні. То бок і там усё зводзіцца да меморандумаў, то бок ну вот может быть, калі там атрымаецца, то у нас нешта там будзе ці не, ці там ўсё ж таки штосьці інакш. Ну, слухайте, Індонезія, насамрэч, гэта вялікая краіна, вялікая эканоміка, 16-я ў свеце, калі я не блытаю па намінальнаму ВВП, каля 5 трыльёнаў даляраў іх ВВП. Гэта, канешне, велізарны рынок, гэта велізарны патэнцыйны партнер, які можа пакупаць, напрыклад, калійныя ўгнаенні ў Беларусі, таму што яны з'яўляюцца першымі ў свеце па вытворчасці пальмавай алеі, для якой патрэбна таксама калійныя ўгнаенні. Але калі мы гаворым пра мемарандум паміж Нацбанкам і вось нейкай фінансавай інстытуцыі фінансавых паслуг Індонезіі, гэта гаворка не пра гандаль, гэта гаворка пра тое, што Лукашенко шукае, і яго чыноўнікі шукаюць нейкія выхады, нейкія магчымасці, каб праводзіць фінансавыя аперацыі з рознымі краінамі Азіі. Таму што Індонезія, яна не падтрымала санкцыі, хаця з'яўляецца вялікай краінай. У яе ёсць свае асабістыя інтарэсы ў БРИКС. Яны прытрымліваюцца такога накірунку, як дедаларызацыя, і таму тут могуць быць праз іх юрысдыкцыю нейкія шляхі, праз, напрыклад, корэспандэнцкія рахункі, рабіць разлікі ў розных накірунках эканомікі. Таму гэта больш пра абыходы санкцый праз Індонезію як праз трэцюю краіну, а не пра тое, як выбудоўваць нейкія эканамічныя стасункі, якія будуць ствараць нейкую дадатковую вартасць і павялічваць наш ВВП, павялічваць экспарт. Таму што тут, акрамя таго, што гэта мы зараз тавараабарот каля 100 ці 200 мільёнаў даляраў паміж Беларусю і Індонезіяй. Гэта невялікія грошы, гэта, як ведаеце, нейкая хіба статыстычная ва ўсіх паказчыках эканамічных. І
нарошваць гэты гандаль паміж нашымі краінамі, паміж Беларусі і Інданезіяй вельмі складана, таму што гэта краіна вельмі далёка ад нас знаходзіцца, і неабходна выкарыстоўваць, калі закрыты шлях Клайпеды, клайпедскі порт, неабходна выкарыстоўваць наземны шлях праз Расію, потым яе порты там ці проста наземны шлях. І гэта вельмі складана, вельмі дорага для Інданезіі і не цікава для Беларусі таксама прадаваць гэтыя тавары, таму што кошты тады ніжэй за мировы ўзровень, і мы нічога не зарабляем у такіх умовах. Таму тут больш пытанне пра нейкія абыходы санкцыі непасрэдна ў банкаўскай сферы, таму што Беларусь ад свіфта яна адключана і няма магчымасці праводзіць нейкія аперацыі там у доларах, у еўра, і складана гэта праводзіць у іншых валютах. Ну, сапраўды, з этой нагоды пытанне ад Шаўрова, які піша про тое, што таваразварот Беларусі і Інданезіі за 25 год $600 мільёнаў. Калійка, трактары, сельхозпрадукцыя. Як цяпер быць са знешнім гандлем на рынках дальняй дугі, калі транспорт праз Расію вырас на 10%. То бок падаражэла ўсё, а зараз, я так разумею, праблемы там з палівам, з усім астатнім, то бок гэта яшчэ больш ускладняе і не толькі Інданезію, а ўсе там тыя ж самыя азіяцкія, паўднёва-азіяцкія краіны, гандаль з імі, які праз Расію ідзе, зараз і падаражэе, і ускладніцца. Усё верна, менавіта так, але таксама тут улічваць неабходна фактор канкурэнцыі з расійскімі пастаўшчыкамі, экспарцёрамі, таму што яны тыя шакаліны, угнаенні таксама экспартуюць, і розныя тавары, якія мы таксама туды можам накіроўваць. Тое, што датычыцца нейкіх там трактароў, гэта ўсё Інданезія купляе у большай ступені ў Кітаі. Таму што гэта ўсё каштуе танней, гэта больш кароткі шлях, таму гэта найбольш выгадна для Інданезіі. $600 мільёнаў, гэта, я памылілася, але таксама гэта вельмі маленькая сума, а якой можна зараз размаўляць, што гэта з'яўляецца нейкі наш такі стратэгічны партнер, ці ён можа стаць такім патэнцыйна такім партнерам. Про Індыю ёсць што дадаць у гэтым? У Індыі там таксама, наколькі я ведаю, там таксама нейкае пагадненне і абмеркаванне фінансавых паслуг, як гэта праводзіць праз Індыю, таму тут нічога новага, і супраца там была гаворка пра фінансавыя паслугі і таксама, наколькі я разумею, пра працоўных людзей, але тут таксама цікава, хто паедзе з Індыі працаваць у Беларусь. Мы ўжо ведаем шмат гэтых гісторый, які былі таксама і ў дзяржаўных медыа пра людзей з Індыі, якія не змаглі застацца ў Беларусі, таму што іх там падманулі, абяцалі нейкую працу і не далі нічога, і забралі пашпарты, і яны аказаліся ў вельмі складаным становішчы на тэрыторыі Беларусі. То есть атрымліваецца, што калі ўсё ж таки асноўная мэта візіта ў Кітай палітычная найперш, а у тую ж самую Інданезію і ў Індыю гэта нейкія фінансавыя паслугі, ці, як заўважыла спадарыня Аліса, хутчэй за ўсё нейкія абыходы санкцый на гэтых фінансавых накірунках, то і ўсе цікавасці, якія прывялі Лукашэнку ў гэтае турнэ яго доўгатэрміновае. Так, да, але я таксама лічу, што ён абмяркоўваў пытанне ваеннай падтрымкі ці паставак нейкага ваеннага абсталявання тэхналагічнага, але мы не ведаем, нам ніхто не кажа, ці адбывалася насамрэч гэта абмеркаванне, ці былі сустрэчы на гэтую тэму, але тыя падзеі, якія адбываліся накануне таго, як ён паехаў у сваю длительную камандыроўку, як ён заявіў у медыа, яны сведчаць аб тым, што гэта было магчыма, што ён абмяркоўвае гэтыя падзеі.
Так, давайте да іншых тэмаў. Вось акурат такі тое ж, пра што мы с вами запланавалі паговорыць. На гэтую тэму звяртае ўвагу, дакладней задае пытанне і глядач пад нікам Максім. У мінулым годзе у Беларусь прыехалі працаваць 48 160 іншаземцаў і асоб без грамадзянства, а ў першым квартале сёлета ўжо прыехала 16 668 чалавек. Тут я дадам інфармацыю, што ў 23 годзе ў Беларусь прыехала ўсяго троху больш за 14 000 чалавек. То бок усё ж такі гэтая стаўка на прыцягненне працоўных мігрантаў яна спрацоўвае? І так і не, таму што перш за ўсё тыя мігранты, якія прыязджаюць, і чыноўнікі гэта таксама пазначаюць, што гэта у першую чаргу гэта разнарабочыя. То бок людзі з нізкай кваліфікацыяй. Але калі мы паглядзім, хто з'ехаў з Беларусі, калі мы даже будзем лічыць з 2020 года, і гэта наўпрост наадварот людзі з высокай кваліфікацыяй, гэта лекары, гэта інжынеры, гэта IT-спецыялісты, гэта розныя менеджеры розных узроўняў. І таму так, мы прывезлі шмат мігрантаў, не столькі, сколькі патрэбна насамрэч, каб замесціць вось тых, хто з'ехаў, таму што па розным дадзеным каля 500 000 чалавек з'ехала з Беларусі, а мабыць і больш з 2020 года. Але прыехала толькі 48 000, і гэта разнарабочыя. То бок якасць тых працоўных рук, якія ёсць зараз на працоўным рынку, яна падае. І гэта вялікая перашкода да развіцця бізнесу, перш за ўсё. Гэта перашкода да таго, каб ствараць нейкія інавацыі. Гэта перашкода да таго, каб наўпрост працавала даже сацыяльная сфера, так як яна павінна працаваць у краіне. Гэта перашкода, гэта дае толькі тое, што вось тыя працоўныя месцы, напрыклад, як у будаўніцтве, там на стройкі, ці нейкія такія некваліфікаваныя прафесіі, яны займаюцца, гэтыя месцы займаюцца, але гэтыя людзі не плацяць вялікія падаткі, таму што заробкі на гэтых пасадах таксама вельмі маленькія. І ўплыў эканамічны, ён не такі, як, напрыклад, было б, калі застались тыя людзі, тыя беларусы, якія з'ехалі з 2020 года. Таму што мы таксама павінны лічыць гэты ўклад у эканоміку. Таму што на сённяшні дзень, калі мы глядзім на салідарную пенсійную сістэму, якая працуе ў Беларусі, гэта менавіта пра тое, што тыя выплаты, якія робяць працаўнікі, якія працуюць зараз у Беларусі, яны і насамрэч ствараюць вось гэты фонд для выплаты пенсій сённяшнім пенсіянерам. І калі людзі зарабляюць маленькія грошы, гэтых працоўных становіцца менш, дэфіцыт кадраў, гэта ўсё наўпрост паўплывае на то, што прадпрымальнікі павінны плаціць больш заробкаў тым, хто выконвае, напрыклад, не зусім з высокай кваліфікацыяй нейкую працу, што кваліфікацыя і, так скажем, выбор на рынке працы, ён становіцца менш. Ад гэтага страдае перш за ўсё якасць таго, што вырабляецца на тэрыторыі Беларусі, якасць паслуг, якія аказваюцца беларусамі, і таму гэта ўсё паўплывае негатыўна перш за ўсё на беларускую эканоміку. Таму тое, што вось 48 000 працоўных прывезлі мігрантаў, ну так, яны закрылі нейкія дзіркі на рынкі кадраў, але гэта не тое, што патрэбна зараз Беларусі, каб стварыць умовы для развіцця эканомікі.
Ну так, і яшчэ один момант, вот вы акурат таки так закранули пенсійная сістэма і пенсіянеры. Я так разумею, что зараз все ж таки актыўна выкарыстоўваецца, робіцца стаўка на прыцягненне пенсіянераў ці вяртанне пенсіянераў на працу. Мяне, праўда, трошку здзівіла выказыванне адной з чыноўніц, якая сказала про тое, что основной прирост трудовых ресурсов в стране сейчас обеспечивают Минск и Брестская область. В факторах роста занятости положительную роль сыграло привлечение на рынок труда пенсионеров. То бок больш за ўсё менавіта мінскія пенсіянеры і Брестской области з нейкіх прычынаў вырашылі вяртацца на працу. Ну, перш за ўсё, гэтыя вобласці яны прапануюць больш працы у параўнанні з іншымі абласцямі. Таму, канешне, тое, што гаворыць, аб чым гавораць чыноўнікі нашы, што вось зараз пенсіянеры вяртаюцца на рынок працы, гэта сведчыць аб двух фактарах. Першы фактар — гэта тое, што настолькі не хапае працоўных рук на рынку працы, дэфіцыт кадраў, што неабходна выводзіць пенсіянераў на працу. По-другое, тое, што пенсіянеры, напрыклад, нейкі бухгалтер у 70 год выходзіць на працу, гэта не сведчыць аб тым, што гэты бухгалтер адчувае сябе вось так добра, што ён згодны працаваць. Гэта сведчыць аб тым, што яму не хапае яго пенсіі. Каб пражыць, умоўна, жыць нармальна у Беларусі, мець магчымасць пакупаць ежу нармальную, мяса, ніякіх излишек, прост добра питацца, каб жыць, дапамагаць сваім дзецям, мець магчымасць нешта пакупаць, нейкае адзенне, пакупаць лекарства таксама. Вось аб гэтым гэта сведчыць. І гэта насамрэч вельмі дрэнныя рэчы, таму што і зараз таксама вось чыноўнікі падаюць статыстыку, што Беларусь перайшла вось тую мяжу, калі кожны чацвёрты чалавек у Беларусі гэта чалавек больш за пенсійны ўзрост ужо, за працоўны ўзрост, то бок гэта пенсіянеры, кожны чацвёрты чалавек у краіне. І гэта вялікая праблема, таму што працоўных становіцца менш, пенсіянераў больш, пры гэтым эканоміка скарачаецца. То бок калі у нас беспрацоўе скарачалася за кошт таго, што развіваецца эканоміка і ствараюцца новыя працоўныя месцы, гэта было б добра. Але таксама вось той узровень беспрацоўя, там менш за 2,5%, гэта таксама сведчыць о праблемах, о якіх я ўжо казала, што бізнес, ён вымушаны браць на працу часта неякасных спецыялістаў, некваліфікаваных, і плаціць ім больш грошай, таму што наўпрост больш некаму працаваць. І ад гэтага страдае перш за ўсё якасць таго, што вырабляецца, і тых паслуг, якія аказваюцца. І таму гэта пытанне і праблема ўсёй эканомікі. Тое, што выходзяць пенсіянеры, гэта насамрэч вельмі шкада, што так адбываецца, таму што пенсіянеры працуюць усё сваё жыццё, калі яны яшчэ не пенсіянеры, для таго, каб выйсці на пенсію і жыць, напрыклад, як у еўразвязе, у краінах еўразвязу, каб жыць у сваё удовольствие, каб наткняцца, каб займацца сваімі дзеламі, таму што людзі працуюць усё жыццё, адкладаюць сваё жыццё на пенсію, каб мець магчымасць там нейкіх адпачынкаў, путешествий і так далей. Але для беларускіх пенсіянераў гэта ўсё мара, якая не пераўтвараецца ў рэальнасць, таму што гэта немагчыма з тым узроўнем пенсіі, які ёсць сёння. Гэта менш за 40%, каля 36% ад сярэдніх заробках па ўзроўню Беларусі. Таму насамрэч гэтых грошай прост не хапае, каб жыць. І таму пенсіянеры ідуць працаваць.
і тыя прадпрыемствы, якія зараз ёсць, маюць свабодныя вакансіі, яны вымушаны браць пенсіянераў на працу, таму што больш некаму працаваць. Яны таксама бяруць на працу студэнтаў, якія яшчэ не скончылі сваё навучанне там у высшых установах. Гэта таксама з аднаго боку гэта добра, што студэнты маюць магчымасць ісці на працу, калі гэта па іх кваліфікацыі і мець ужо практычны вопыт, але з іншага боку, калі студэнты вымушаны працаваць таксама, каб дапамагаць сябе жыць у нейкіх іншых накірунках, які не датычацца іх кваліфікацыі, гэта таксама перашкаджае, каб яны атрымлівалі добрую кваліфікацыю і былі сканцэнтраваны на сваём навучанні. Таму тут ёсць і пазітыўныя і, канешне, негатыўных больш фактараў і наступстваў, перш за ўсё, наступстваў негатыўных для беларускай эканомікі, таму што пытанне асабіста выплаты пенсій, яно ўжо зараз вялікае пытанне і праблема. Што будзе адбывацца праз 3-4 гады, будзе яшчэ складаней. Так, не так шмат часу у нас, хацелася б яшчэ тут две тэмы закрануць. Першае, я не ведаю, наколькі это праўда, вычытаў у сацыяльных сетках, хтосьці напісаў пра тое, што ў Беларусі на сёння вельмі моцна абваліліся кошты на аренду камерцыйнай нерухомасці. Ну і далей пішуць, што нібыта гэта толькі пачатак крызісу усяго рынку нерухомасці. Ці звязана гэта? Вот, абвалілася как бы кошты на аренду камерцыйнай нерухомасці. Ну так мы чытаем, колькі там набудавалі розных бізнес-цэнтраў з аднаго боку, можа быць нават звыш патрэбнага, з другого боку как бы ёсць пытанні, што шмат хто з'ехалі, ніхто не хочуць адкрываць новыя бізнесы, таму попыта няма і кошты абвяліліся, можа такое ёсць ці няма. І ці звязана гэта ўсё ж такі ці дае гэта падставы меркаваць, што увесь рынок нерухомасці таксама у хуткім часе апынецца ў крызісе? Слухайте, у мяне няма дадзеных аб тым, што рынок нерухомасці камерцыйна абваліўся, але калі мы пагадзімся з гэтым выказваннем, так, і будзем абмяркоўваць тое, што насамрэч гэта адбываецца, тут перш за ўсё прычына не ў тым, што пабудавалі шмат тарговых нейкіх гандлёвых цэнтраў ці нейкіх там офісных цэнтраў. Тут пытанне перш за ўсё умоў працы. Калі ёсць абмежаванне на тарговую надбаўку, то бок ты не можаш зарабляць больш грошай, чым цябе дазваляе гэта дзяржава, у якой ты працуеш, то ніякай цікавасці надаваць гэтыя памяшканні некамерцыйныя няма ў бізнесоўцаў. То бок, ты разумееш, калі арэндная плата 35 еўра за квадратны метр нейкай там гандлёвай плашчадкі, нейкага там магазина, крамы, напрыклад, што табе патрэбна прадаваць у гэтай краме? Каб першае выплаціць гэтую арэндную плату, выплаціць заробкі, выплаціць налогі, і каб цябе яшчэ нешта засталося ў якасці нейкіх дывідэнтаў ад таго, што ты вядзеш бізнес. У такіх умовах гэта немагчыма, калі ў краіне існуе рэгуляванне коштаў. І гэта ўсё ўзаемазвязана, і гэта першапрычына таго, пачаму гэтыя кошты абвалілись. Насамрэч, не ўсе тыя, хто валодаюць памяшканнем камерцыйным, яны не ўсе разумеюць, што зараз адбываецца, таму што у мяне засталось шмат сяброў, якія працуюць якраз у гэтым накірунку у камерцыйнай нерухомасці. І яны гавораць пра тое, што няма ніякіх здзелак, таму што якраз уласнікі гэтай нерухомасці камерцыйнай, яны не хацяць зніжаць кошты, і, напрыклад, у розныя памяшканні ў пераходах метро каштуюць па 50, па 60 еўра за квадратны метр, і ніхто іх не хоча арендаваць, яны стаяць пустуюць. І гэта вельмі дрэнныя наступствы як для ўласнікаў гэтых памяшканняў, таму што яны павінны будуць плаціць грошы за камунальныя паслугі са свайго кармана і гэтак далей. Гэта вялікія страты для дзяржавы таксама, таму што з кожнага даговора аренды плацяцца падаткі у дзяржаўны бюджэт. І вось чым менш
адбываецца дзелавой актыўнасці, якая таксама ў сябе уключае гэтыя розныя сделкі па арэндзе камерцыйнай нерухомасці, тым менш грошай у дзяржаўным бюджэце. І гэта ўсё вельмі дрэннае наступства для эканомікі Беларусі. Тое, што зараз адбываецца, так, гэта наступства палітычных рашэнняў Лукашенка і яго рэжыма аб рэгуляванні коштаў, абмежаванні фактычна бізнеса і лішэнні, знішэнні той мэты, ради якой наўпрост бізнес вядзецца з боку бізнесоўцаў любых. І таму будзе адбывацца гэта далей. Тое, што касаецца жылой нерухомасці, тут складана адказаць, таму што зараз мы не бачым, чтоб яна нейк абвальвалась, кошты на жылую нерухомасць. І тут якраз вось існуюць фактары, што якраз будуецца менш жылых комплексаў, попыт больш, тым больш няма нейкага вось абмежавання па крэдытах, і растуць вельмі кошты па крэдытах для будаўнікоў, і таксама растуць кошты на стройматэрыялы. І гэта ўсё паўплывае на канечныя кошты для наўпрост беларускіх спажыўцоў, якія хочуць пакупаць вось гэтую нерухомасць. Таму я зараз не магу адказаць на 100%, што будзе таксама такая сітуацыя адбывацца ў жылой нерухомасці, таму што гэта іншыя рэчы. Бізнес больш абмежаваны зараз, каб ствараць новыя нейкія, адкрываць крамы, адчыняць нейкія офісы, адчыняць нейкія там рэстараны і гэтак далей. Ну і на завяршэнне, спадарыня Аліса, мы ўжо закранули гэтую тэму, што з палівам у Расіі ёсць і праблемы, і кошты выраслі. Пра чэргі на запраўках мы бачым. Зараз мы чытаем навіны, што з памежных тэрыторый Расіі едуць у Беларусь запраўляцца. Безумоўна, і падаражэў беларускі бензін у Расіі, ну то бок больш магчымасці зарабіць на ім. Ці чакаць у сувязі з гэтым, ці можа быць недахопу на заправках бензіна, ці можа быць роста коштаў значнага, то бок чаго чакаць у гэтым накірунку беларусам? Ну, я б чакала перш за ўсё росту коштаў, таму што Расія патрабуе ад нас каля 300 тысяч тонн бензіна, а мы можем вырабляць каля 350 тысяч. Унутраныя нашы патрэбы, попыт у бензіне каля 80 тысяч. То бок матэматыка ўжо ніяк не сходзіцца. Калі мы туды дададзім нейкі Кыргызстан, які таксама хоча закупаць беларускі бензін, беларускае паліва, калі мы дададзім туды яшчэ цікавасць Беларусі прадаваць гэта на экспорт вось у Расію, у іншыя краіны, таму што у сувязі з дэфіцытам паліва ў гэтых краінах кошты павысілись вельмі ў гэтых краінах, і гэта выгадна Лукашэнкі зараз, напрыклад, у Расію прадаваць паліва. Гэта вельмі кароткі шлях, не патрэбна прадаваць у іншыя краіны, там у краіны Азіі, напрыклад. За гэта плацяць столькі ж, сколькі плацяць нам па мировых коштах, і гэта можа прывесці да дэфіцыту унутры краіны, унутры Беларусі. Калі ёсць дэфіцыт, ён заўсёды стварае і правакуе рост коштаў, інфляцыю. І гэта будзе адбывацца, таму што Лукашенко будзе іграць на гэтым, ён будзе выкарыстоўваць гэтую магчымасць, каб папаўняць бюджэт, каб гаворыць пра тое, якая дрэнная Украіна, што яны бомбяць НПЗ Расіі, а мы павінны дапамагчы нашаму старэйшаму брату там і нешта яшчэ падобнае. А беларусы будуць за гэта ўсё плаціць, і тым больш мы павінны ўлічваць, што калі адбываецца рост коштаў на паліва унутры краіны, па-за межамі, адбываецца кошт на ўсе тавары, таму што у сабекоштах усіх тавараў укладаецца кошты на паліва. Таму гэта ўсё ўзаемазвязана, і мы будзем бачыць таксама рост інфляцыі.
Дякую вялікі. Ну что ж, на сёння мы развітваемся. Я нагадаю, что мы со спадарыняй Алісай сустракаемся раз на 2 тыдні, таму чакайце праз непрацяглы час нашай новай сустрэчы. Дякую вялікі. Заходзьце на сацыяльныя сеткі і YouTube канал спадарыні Алісы. Правда, апошнім часам яна не шмат увагі на яго удзяляе, тым не менш сачыце за яе дзейнасцю праз яе сацыяльныя сеткі і праз YouTube канал Еўрарадыё. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. До зустрічі. Живі вічно.